Трэцяя кніга цароў, раздзел 9. Сталася аж пасля таго, як Саламон скончыў будаваць святыню Господа і палац царскі і ўсё, што задумаў і хацеў зрабіць, з'явіўся яму Господ другі раз, як з'яўляўся ён яму ў Габаоне. І сказаў Господ яму: «Я выслухаў малітву тваю і просьбу тваю, якімі ты маліўся перада мною. І я асвяціў святыню гэтую, якую ты пабудаваў, каб прабывала імя маё там вечна, і будуць там вочы мае, і сэрца маё ва ўсе дні. Таксама ты, калі будзеш хадзіць перада мною, як хадзіў Давід бацька твой, у чысціні сэрца, у справядлівасці, і будзеш спаўняць усё, што я загадаў табе, і калі захаваеш законы мае і прыказанні мае, я пастаўлю пасад царства твайго над Ізраілем навекі, як абяцаў Давіду бацьку твайму, кажучы: не будзе адкінуты ад пасада Ізраіля нашчадак з роду твайго. А калі адвернецеся ад мяне у адступніцтве, вы і дзеці вашыя, не слухаючы мяне і не захоўваючы прыказанні мае і пастановы мае, якія я даў вам, але пойдзеце і будзеце пакланяцца чужым багам і служыць ім, то я змяту Ізраіль з паверхні зямлі, якую я даў ім, і святыню, якую я асвяціў дзеля імя майго, адкіну з вачэй сваіх, і станецца Ізраіль у прыказку і ў казку ўсім народам. І святыня гэтая будзе зруўнаваная. Кожны, хто пройдзе каля яе, здзівіцца і прысвісне, і скажа: чаму Господ зрабіў гэта зямлі гэтай і дому гэтаму? І адкажуць: бо яны пакінулі Господа Бога свайго, які вывеў бацькоў іх зямлі егіпецкай. І яны пайшлі з чужымі багамі і пакланяліся ім, дзеля таго Господ навёў на іх усё гэта ліха. А па 20 гадах пасля таго, як Саламон збудаваў 2 дамы, гэта значыць святыню Господу і палац царскі, калі Гірам, цар Тыра, дастаўляў Саламону дрэва кедравае, кіпарысавае і золата на ўсё, што патрабавала будаўніцтва, тады цар Саламон даў Гіраму 20 гарадоў у зямлі галілейскай. І выйшаў Гірам з Тыра паглядзець гарады, якія даў яму Саламон, і не спадабаліся яны яму. І сказаў ён: што гэта за гарады, якія ты мне даў, брацця? І назваў ён іх зямлёй Кабул. І там яны называюцца і да гэтага дня. І паслаў Гірам цару 120 талентаў золата. Гэта велічыня падатку, які ўстанавіў цар Саламон на пабудову святыню Господу і свайго палаца, і Мело, і Мура Єрусалімскага, і Асора, і Мегіды, і Газера. Фараон, цар Егіпта, калісьці напаў і здабыў Газер, і спаліў яго агнём, а хананеяў, жыхароў горада, забіў, і аддаў гэты горад у пасаг дачцэ сваёй, жонцы Саламона. Саламон адбудаваў Газер, і ніжні Бетарон, Баалат і Тамар у пустыні, і ўсе гарады для свірнаў, што да яго належаць, і гарады для калесніц, і гарады для коняў, і ўсё, што яму падабалася, каб будаваць у Іерусаліме і ў Лібане, і ва ўсёй зямлі, што яму належыць. Увесь народ, які застаўся ад Амарэяў, і Хеттэяў, і Феразеяў, і Гівеяў, і Євусеяў, якія не былі ізраільцамі, дзяцей іх, якія засталіся пасля іх на зямлі. Гэта значыць тых, якіх сыны Ізраіля не змаглі знішчыць. Саламон зрабіў даннікамі да гэтага дня. А з ізраільцаў Саламон не зрабіў нікога нявольнікамі, але былі яны ваярамі і паслугачамі яго, і кіраўнікамі і ратнікамі яго, і кіраўнікамі калясніц і коннікаў. А кіраўнікамі над імі былі тыя, хто быў назначаны над усімі работамі Саламона. 550 чалавек. Яны наглядалі за людзьмі і кіравалі вызначнымі работамі. А дачка фараона выйшла з горада Давідава у свой дом, які пабудаваў ёй Саламон. Тады ён пабудаваў Мело. Таксама 3 разы ў год Саламон ускладаў ахвяры цэласпалення і ахвяры прымірэння на ахвярнік, які ён збудаваў для Господа і кадзіў перад Господам,
і была скончана святыня. І пабудаваў цар Саламон караблі у Эцыён-Гэберы, каля Айлата, на беразе Чырвонага мора, у зямлі Эдом. І на караблі тыя Гірам паслаў паслугачоў сваіх, маракоў, якія ведаюць мора, разам з паслугачамі Саламона. Яны, прыплыўшы ў Афір і ўзяўшы адтуль золата 420 талентаў, даставілі яго цару Саламону.